Alice Bialiatski, thank you so much for speaking to Deutsche Welle. Спадар Бяляцкі, дзякуй за тое, што вы размаўляеце з намі. Вы атрымалі Нобелеўскую прэмію міра ў 2022 годзе, як беларускі праваабаронца. Вы правялі агулам 7 гадоў у зняволенні і нават страцілі зуб у гэтых дрэнных умовах. Вы былі вызвалены ў канцы 2025 года. І першае, што я хачу вас пытаць, як вы сябе адчуваеце, калі Александр Лукашенко едзе на сустрэчу з Уладзімірам Пуціным, адразу пасля таго, як ён, па словах украінскага прэзідэнта Зеленскага, здаў назад і выключыў ретранслятары, якія дапамагалі расійскім дронам ва ўкраіне. Якія ў вас думкі на гэты конт? When you look at this, when you see this kind of news come in, what are your thoughts? Ну, это визит не першы. Лукашенко ездзіць да Пуціна рэгулярна. І я добра памятаю 20-й год, калі ён пасля масавых акцый у Беларусі, калі на вуліцы выходзілі мільёны людзей, якія патрабавалі справядлівых выбараў, ён прыехаў да яго прасіць палітычнай дапамогі і сидзеў так вот на краечку крэсла і записываў уважліва, што яму гаворыць Пуцін. Ён паказваў такую максімальную лаяльнасць да расійскага прэзідэнта. Я перакананы, гэта не навіна, што калі б не была палітычная, эканамічная падтрымка Беларусі з боку Расіі, то Лукашенко ўжо не быў бы ля ўлады. Былі б іншыя выбары, быў бы іншы чалавек, была б іншая сітуацыя. Таму для яго гэтыя кантакты з Пуціным з'яўляюцца надзвычай важнымі для выжывання. Ну і пасля таго, як Пуцін пачаў вайну з Украінай, якая цягнецца ўжо 5-й год, з кожным годам Расія таксама мае ўсё большую патрэбу ў палітычнай і эканамічнай падтрымцы адзінага свайго саюзніка, Лукашенка. Таму гэтыя кепскія хлопчыкі, яны сустракаюцца рэгулярна. Мы не маем ніякай інфармацыі, пра што яны гаварылі ў гэтую сустрэчу. Сустрэча адбывалася 2 дні. Але я думаю, што нічога добрага там яны не прыдумалі, нічога добрага яны там не абмяркоўвалі. Бо сама палітыка Расіі і Беларусі на сённяшні дзень з'яўляецца экзістэнцыйнай пагрозай для еўрапейскай цывілізацыі. Вы верыце украінскаму прэзідэнту Зеленскаму, калі ён сцвярджае, што Лукашенко здаў назад і выканаў яго патрабавання выключыць ретранслятары для дронаў? Ці гэта проста частка камунікацыйнай гульні? Ну, мы ж не маем дадзеных там разведкі украінскай, таму прыходзіцца давяраць прэзідэнту Украіны. Я думаю, што рэальна гэта так, бо інакш бы па гэтых ретранслятарах быў бы нанесены ўдар, это як бы відавочна, таму што это было ультыматыўнае папярэджанне пра спыненне працы ретранслятараў, якія дапамагалі расійскім дронам пралетаць праз тэрыторыю Беларусі ў заходнюю Украіну. І і тое, што было сказана украінскім прэзідэнтам, выглядае, што это так. Вы змагаецеся за свабоду і дэмакратыю ў Беларусі ўжо доўгія гады і доўга ведаеце Лукашэнку. Вы казалі, што ён цалкам залежны ад Пуціна. Ці зможа ён тады, калі да гэтага дойдзе, дзейнічаць самастойна, каб абараніць краіну? Я не бачу гэтай патрэбы, таму што лёс Лукашэнкі канкрэтна залежыць ад падтрымкі Пуціна. І яны проста як сіамскія блізняты зараз, звязаны паміж сабою. Любая параза расійскай
улады азначае аўтаматычна паразу і Лукашенка. Мы можам казаць пра пэўнае разнагалоссі паміж імі, яго на апошняе выказванне, што вы мне схіляеце да вайны, это было накіравана у бок спецпрадстаўніка Расіі Барыса Грызлова, які сядзіць у Менску ўжо не адзін год. І я на гэта не пайду, но відавочна, што ёсць пэўныя межы, якія Лукашенка не перасягае, улічваючы рэальную сілу, скажем так, украінскіх уладаў на сённяшні дзень і гэтыя ультыматумы, якія былі выстаўлены Зеленскім Лукашенка наконт таго, каб ён спыніў рэтрансляторы, і другое вельмі важнае, каб спыніў пастаўляць паліва для Расіі з нафтаперапрацоўчых заводаў Беларусі, каб спыніў падтрымліваць военно-прамысловы комплекс Расіі. Вось это конкретныя указанні такія на тое, што пры невыкананні гэтых патрабаванняў Украіна можа проста прымяніць сілу в адносінах да гэтых прадпрыемстваў. Лукашенко реально гэта спалохаўся, такое адчуванне ў мяне. Я прыведу прыклад сваёй калоніі. Я сидзеў у калоніі у горадзе Горкі, якая адно прадпрыемства было па фарбоўцы снарядаў, якія адпраўляліся на завод Воршу, і потым яны хутчэй за ўсё ішлі ў Расію, і таксама рабіліся гэтыя скрыні для снарядаў, якія ішлі проста ў Расію. Вось нават в калоніі зараз арыентаваны на вытворчасць прадукцыі, якая ідзе на падтрымку вайны Расіі з Украінай. In the full knowledge of those dynamics, you wouldn't stand for it in what is commonly referred to. Вы прысвяцілі сваё жыццё свабодзе і дэмакратыі. І улічваючы ўсё тое, што вы перажылі, вы атрымалі толькі адзін ліст ад сваёй жонкі, як вы сказалі. Вы страцілі зуб, бо медыцынская дапамога была настолькі дрэннай. Што цяпер свабода значыць для вас, калі вы сядзіце тут некалькі месяцаў пасля вызвалення? Because the health provisions were so bad. When you look back, what does freedom now mean to you, sitting here a few months after your release? Адзін ліст за 25-й год, перад гэтым лісты былі ад жонкі. Хаця там папярэднія гады даходзілі адзін з 3. Прыкладна. У 25-м годзе адзін там з 12, так атрымалася. Ну, канешне, тут вельмі рэзкая змена сітуацыі, таму што мяне проста выкінулі з этой калоніі, дзе ты знаходзішся проста як у палоне, ты не маеш ніякага вольнага часу, не маеш свабод, ты весь час там знаходзішся з людзьмі, са злачынцамі, як правіла, там з забойцамі, з гвалтаўнікамі, з самымі рознымі людзьмі. Вось. І плюс на цябе ідзе прэсінг адміністрацыі там пастаянна. Ну, это як бы такая класічная сітуацыя для палізняволеных Беларусі. Ніхто там асабліва не звяртаў увагу на тое, што я нобелеўскі лаўрэат. І вось 13 снежня мяне выкідаюць з калоніі, вось, я просто в этой вопратцы бруднай, значыць, у сваёй, значыць, з такой торбай, в якой ляжаць самыя там неабходныя рэчы, таму што я не ведаў, куды я еду. Вось я апынаюся на свабодзе, дзе всё, я вольны. Ну, канешне, эта сітуацыя такая надзвычайная. Ты просто трапляеш з адной такой з цёмнага боку там месяца, трапляеш на святло, скажем. І там ты кантралюеш кожны свой рух, кожны свой крок, кожнае сваё слово, а тут ты всё, ты атрымліваешся як бы на свабодзе, всё. І не гледзячы на тое, што там, ну, мне багата гадоў, я там пражыў жыццё фактычна, але ўсё роўна это такая змена, она вельмі кантрасная. І адбываецца такі пераходны перыяд, калі ты просто прывыкаеш да свабоды. І ты можаш хадзіць свабодна ў краму, ты можаш, ты як бы жывеш разам з жонкай, якую ты не бачыў перад гэтым 4,5 гады, адзін раз толькі сустракаўся з ёй. У цябе зусім другая сітуацыя. Ты як бы можаш выступаць, гаварыць, ты бачыш людзей, якія жывуць, ну, свабодным жыццём.
і ты разумееш, што у цябе просто новы перыяд твайго жыцця. Але кожны дзень я згадваю пра тых людзей, якія зараз сядзяць у турме. У Беларусі зараз каля 1000 палітычных зняволеных. Людзі сядзяць па 5-6 гадоў. І ў іх это цяжкі перыяд іхняга жыцця, ён яшчэ працягваецца. Это самая вялікая праблема. Вось, і моя асноўная місія зараз на свабодзе дабівацца вызвалення палітычных зняволеных Беларусі, дабівацца спынення палітычных рэпрэсій в Беларусі. Бо большасць Еўропы жыве нармальна, яны не думаюць пра тыя праблемы, якія зараз перажываюць беларускі народ, але Беларусь таксама частка Еўропы. І праблемы Беларусі это таксама праблемы ўсёй Еўропы. Гэта вельмі цікавы момант. Вы цяпер жывяце ў Нарвегіі. Калі вы размаўляеце з людзьмі ў Нарвегіі ці Еўропе, як вы ацэньваеце іх разуменне сітуацыі ў Беларусі? Вы расчарованы? Ці адчуваеце вы, што людзі разумеюць, які эфект сітуацыя ў вашай краіне мае на ўсю Еўропу? Ну, насамрэч, праблемы Беларусі зараз адышлі на трэці план вось в Еўропе, на жаль. І таму што набегаюць новыя праблемы, і людзі не могуць увесь час засяроджвацца на чымсьці адным. У нас пачалася вайна в Украіне, это жахлівая вайна, якую распачала Расія, якая яшчэ не сканчаецца. У нас крызіс іранско-амерыканскі і ізраільскі. У нас весь час узнікаюць новыя праблемы. І, канешне, праблемы Беларусі адыходзяць кудысьці назад, але сітуацыя там не мяняецца да лепшага. Таму я спрабую гаварыць і вярнуць фокус увагі таксама і да Беларусі. Таму што калі мы гаворым пра Украіну, пра Малдову, мы не павінны забываць Беларусь. Это фактычна адзін рэгіён. Ну, калі Еўропа забывае пра Беларусь, то Лукашенко не дае Еўропе забываць пра Беларусь. Тое, што зараз в Беларусі стаіць ядзерная зброя, якая накрывае всю Еўропу фактычна, тую, якую Пуцін даў Лукашенко. Тое, што Беларусь пастаянна дэстабілізуе сітуацыю са сваімі суседзямі, сябрамі Еўрасаюза, Латвіяй, Літвой, Польшчай, арганізоўваючы рознага роду правакацыі там. Вось. Тое, што Беларусь пагражае Украіне на сённяшні дзень, пра што гаворыць прэзідэнт Зеленскі. Это ёсць фактары рэальнага жыцця ўсходняй Еўропы, і якія проста нельга ігнараваць. Па вашых падліках, каля 100 000 людзей былі закранутыя рэпрэсіямі ў Беларусі. Гэта працягваецца ўжо так доўга, цэлае пакаленне ўжо вырасла. Што вы думаеце пра беларускую моладзь? Ці ёсць надзея на яе? Ці вы баіцеся, што калі маладыя людзі нічога іншага не бачылі, яны проста прымуць гэту сітуацыю? If young people know nothing else, they may just accept conditions. Ну, я аптымістычна гляджу наперад. Грамадства Беларусі змянілася кардынальным чынам. Калі Лукашенко прыходзіў да ўлады ў 1994 годзе, ён меў рэальную падтрымку ў людзей, і гэтае пакаленне ўжо сышло. 30 гадоў прайшло, прыйшла моладзь, іншыя людзі. І гэта нармальная еўрапейская моладзь у сваёй аснове. Вось яны багата падарожнічалі па Еўропе, яны вучыліся багата дзе, яны жывуць фактычна тымі ж праблемамі, якія жыве нармальная еўрапейская моладзь. І тое, што мы бачылі ў 2020 годзе, калі мільёны беларусаў выходзілі з патрабаваннямі еўрапейскага курса Беларусі, выступаючы за справядлівыя выбары, за правы чалавека, за змену ўлады. Это паказвае на тое, што грамадства змянілася. На жаль, улады не змяніліся, і наадварот, яны сталі больш кансерватыўнымі і зараз трымаюцца ля ўлады толькі дзякуючы рэпрэсіям, фактычна рэпрэсіўнаму апарату. Вось. Таму грамадства не давярае гэтым уладам. Улады не маюць ніякай падтрымкі беларускага народа на сённяшні дзень, яны трымаюцца толькі дзякуючы рэпрэсіямі. Так доўга эта сітуацыя не пратрымаецца.
Я перакананы, што змены адбудуцца, калі, будзем спадзявацца, што хутка. Еўрапейскі Саюз апошнія гады, 20 гадоў, вельмі моцна падаграваў Беларусь. Вось і тыя магчымасці, што бачылі беларусы, калі яны бывалі ў Еўропе, яны раскрывалі людзям вочы, яны бачылі іншыя перспектывы, і ў 20-м годзе яны выказаліся за еўрапейскую будучыню Беларусі. На жаль, гэтая мірная рэвалюцыя, она атрымала паразу, але грамадства не змяніць. І гэтым беларускае грамадства адрозніваецца ад Расіі. Гэтым. Таму што мы, в асноўным, я это сам на свае вочы бачыў, калі размаўляў з людзьмі ў турме, абсалютная большасць выступае супраць вайны. Гэта не наша вайна, мы не хочам ваяваць. Яны не разумеюць, чаму Беларусь павінна дапамагаць Расіі ў гэтай вайне. Вось. І вельмі важна не кідаць тую дапамогу, не спыняць тую дапамогу, якую беларуская дэмакратычная апазіцыя атрымлівала папярэднія гады. Расія робіць багата дзеля таго, каб прыцягнуць Беларусь максімальна для сябе. Ідуць пастаянна адукацыйныя праграмы з моладзю, ідуць усялякія абмены людзьмі. І патрыятычныя акцыі, якія праводзяць расіяне ў Беларусі, яны выцягваюць беларускіх дзяцей в Артек, той же ж Крым. Вось, яны робяць максімальна, каб прыцягнуць Беларусь да сябе. І тут найбольшая небяспека мне бачыцца нават не ў палітыцы Лукашенка, які на сённяшні дзень не мае ніякай падтрымкі сярод беларускага народа, колькі ў палітыцы Расіі, яка спрабуе проста купіць всю Беларусь. Таму надзвычай важна падтрымліваць беларускіх актывістаў, палітычных, грамадскіх, моладзевых, прафсаюзных, якія вымушаныя былі пакінуць Беларусь. За апошнія 5 гадоў амаль мільён беларусаў выехалі з Беларусі ў еўрапейскі звяз. І надзвычай важна працягваць аказваць палітычны ціск на рэжым Лукашенка, працягваць эканамічныя і палітычныя санкцыі супраць гэтага рэжыма, дабіваючыся дэмакратычных змен Беларусі. Як атрымоўваецца дзейнічаць у такіх умовах у вясны, арганізацыі, якую вы заснавалі? І ці вы задаволеныя тым, што Еўропа робіць у дачыненні Расіі і Лукашэнкі? Што б вы хацелі ад Еўразвяза? How does dealing with Lukashenko, what would be your key demands? Амаль усе нашы актыўныя сябры вымушаныя былі выехаць з Беларусі. 9 чалавек за гэтыя 5 гадоў адсидзелі ў турме. Вось. І мы працягваем тыя актыўнасці. Я ж калі сидзеў у турме, я нічого не ведаў, што адбывалася з праваабарончым цэнтрам «Весна». І калі я апынуўся на волі, я бачыў, што арганізацыя працуе далей па тых накірунках, па якіх мы працавалі, калі я быў на волі. Мы аказваем дапамогу тым палітычным зняволеным, якія выйшлі на волю, якія апынуліся на захадзе. Вось мы працягваем інфармацыйную сваю праграму, збіраючы інфармацыю пра парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Мы збіраем факты пра катаванні, пра нечалавечае абыходжанне са зняволенымі ў беларускіх турмах і працуем па адукацыйных праграмах. З'явілася даволі шмат маладых праваабаронцаў. Праваабарончы цэнтр «Весна» працягвае працаваць. І зразумела, што без дапамогі фондаў Еўрапейскага Саюза, асобных краін Еўропы нам вельмі цяжка было б эфектыўна працаваць, таму мы ўдзячныя за эту дапамогу. Вось наш хорошы партнёр – это Ліберіка, арганізацыя неўрадавая, якая таксама актыўна працуе ў Нямецчыне. Вось. І планы у нас нармальныя, але сыходзячы з таго, што зменшылася фінансавая дапамога неўрадавым арганізацыям, ініцыятывам беларускім, якія апынуліся за мяжою, працуюць самой Беларусі з боку Амерыкі, канешне, вось гэтая падтрымка, яна надзвычай важна, каб яна не змяншалася, каб яна
прынамсі было такое, якое ёсць, а яшчэ лепш, каб яна павялічвалася, таму што мы працуем на беларускае грамадства, мы не адрэзаны ад беларускага грамадства. У нас сувязі пастаянныя з беларусамі, якія жывуць з Беларусі, і тое, што мы робім для беларускага народа. В адносінах да беларускага рэжыма мы ведаем, што амерыканскія дыпламаты праводзяць перамовы з Лукашенко. У выніку гэтага беларускія палітвязні, некаторыя, у тым ліку я, мае калегі, выйшлі на волю ў 25-м годзе, на пачатку 26-го года. Это ўсё вынік гэтых перамоваў амерыканскіх дыпламатаў з беларусамі. І ёсць канкрэтная задача вызваліць палітзняволеных. На сённяшні дзень, як я ўжо казаў, каля 1000 беларускіх палітзняволеных сядзяць у турме. Весь час там з'яўляюцца новыя палітзняволеныя. Гэтымі займаюцца амерыканскія дыпламаты за адмену санкцый, введзеных супраць беларускага рэжыма. Але мы бачым гэтую карусель. Рэпрэсіі не спыняюцца. Ніякіх перспектыў для дэмакратычных зменаў у Беларусі не праглядваюцца. Беларусь працягвае дапамагаць Расіі ў вайне супраць Украіны. Таму няма ніякіх падстаў на сённяшні дзень Еўрапейскаму Саюзу аслабляць свой ціск на беларускі рэжым. Вельмі важна, каб гэтыя санкцыі былі накіраваныя супраць Лукашенка, ягонай сям'і, ягонага асяроддзя. Але той же час, што датычыцца беларускіх грамадзянаў, вельмі важна, каб была магчымасць падтрымліваць гэтыя кантакты ад людзей да людзей. І гэта датычыцца візаў. І, канешне, важна, калі беларускія грамадзяне маюць магчымасць ездзіць у Еўропу, і больш, чым еўрапейскі лад жыцця, нішто не можа пераканаць беларускіх людзей для таго, што Беларусі патрэбны змены. То бок вы хочаце, каб візавыя правілы для беларусаў палегчылі, за выключэннем тых, хто звязаны з рэжымам? В прынцыпе, тое, што робіць Германія зараз, Нямецчына, падтрымліваючы, якраз выдаючы даволі шмат візаў для беларусаў, это вельмі важна. І вельмі важна не скарачаць эту колькасць, а павялічваць гэтую колькасць, каб магла моладзь ездзіць за мяжу, каб беларускія студэнты мелі магчымасць вучыцца ў еўрапейскіх універсітэтах. Гэта наша будучыня. Бо калі гэтыя кантакты будуць спыненыя, Расія хуценька перахопіць это все. Нам не трэба спыняць той уплыў, які еўрапейскі звяз праз кантакты ад людзей да людзей аказваў папярэднія гады на беларускае грамадства. На жаль, нашыя суседзі, краіны еўрапейскага звяза, Польша, Літва рэзка скарацілі выдачу віз пасля пачатку вайны 22-го года, там рэзка, в разы проста. І практычна просты чалавек зараз там літоўскую ці польскую візу атрымаць не можа. І, канешне, это праблема, таму што ў нас найбольшыя кантакты былі са сваімі суседзямі, я маю на ўвазе простых людзей. Гэтыя кантакты зараз спыненыя, это ўжо цягнецца 5-й год, і проста эта ізаляцыя, она, канешне, стварае праблемы для еўрапейскай будучыні Беларусі. Аргументам гучыць тое, што бяспека, тое, што могуць быць пранікаць прадстаўнікі спецслужбаў, якія будуць дэстабілізаваць сітуацыю, ці праводзіць нейкія свае аперацыі ў тых суседніх краінах. Я думаю, што беларускія спецслужбы маюць дастаткова іншых кантактаў, каб праз іншыя, магчымасці адпраўляць сваіх шпіёнаў у гэтыя краіны. Это, аргумент, не такі істотны, як мне падаецца. І мы не павінны думаць, як зрабіць прасцей для спецслужбаў іншых краінаў. Мы павінны думаць пра будучыню беларускага народа. Без дэмакратычнай будучыні беларускага народа не будзе стабільнай сітуацыі ва ўсёй усходняй Европы. Тут павінна быць яснае разуменне, што дэмакратычная Беларусь, она вельмі важная для ўсёй усходняй Европы і для ўсёй Европы. Напрыканцы хачу запытаць у вас пра дзве рэчы. Што сёння надае вам надзею пра будучыню? І што вас больш за ўсё непакоіць?
Ну, найбольшую надзею мне дае тое, што мы ўбачылі ў 2020 годзе тое, што беларускае грамадства змянілася. І кожны чалавек імкнецца да волі, і беларусы не будуць доўга цярпець гвалт над сабою. У нас не было магчымасці праводзіць ні сацыялагічныя даследаванні, не было свабодных выбараў, не была магчымасць даведацца ввогуле, як жыве беларускае грамадства. І ў 2020 годзе это все выбухнула, но показала, што грамадства іншае. Это надзвычай важна, это тое, што застанецца там на наступныя дзесяцігоддзі. А больш за ўсё меня непакоіць, канешне, гэта вот гэты канфлікт, гэта агрэсія Расіі супраць краіны. Потому что я выдатна разумею, что эта агрессия это не спецоперация, как я называю Путин, там некий локальный конфликт поміж двумя краинами. Это наступ тоталитарной системы на европейские каштоўнасці, на европейскую демократию. И Европа повинна себе бараніць, включаючи Украину так само, потому что война России с Украиной – это фактично война России з усёй еўрапейскай цывілізацыі. Ад вынікаў гэтага канфлікта, гэтай вайны залежыць будучыня Беларусі, Малдовы, всяго Закаўказья, всёй Сярэдняй Азіі, і сотні мільёнаў людзей як бы знаходзяцца закладнікамі гэтага выніка. І Еўропа павінна абараняць свае каштоўнасці. І рабіць гэта вельмі актыўна. Это датычна і таталітарных рэжымаў Расіі, Беларусі, таму што это ёсць напад, які трэба, калі гэты напад не будзе спынены, будучыня можа быць вельмі сумнай.